Добрый день, дорогие сябры. Меня зовут Воля Чайковская, я дырэктарка кінафестывалю «Паўночнае ззянне» і з вами «Зя Лайф». «Зя Лайф» — гэта серыя онлайн-сустрэч з цікавымі гасцямі, якую «Паўночнае ззянне» ладзіць у сувязі з тым, што фестываль перанесены на няпэўны тэрмін, магчым, на восень. Для таго, каб заставацца з вамі ў кантакце, мы робім гэтыя размовы на гарачыя тэмы, якія, спадзяемся, вам цікавыя. Ну, мяркуючы па праглядах, які ў нас ужо ёсць на старонцы «Паўночнага ззяння», а таксама у соцсетках нашага партнёра Еўрарадыё, вам цікавыя нашы эфіры. Гэта вельмі клёва ведаць. Сённяшні наш госць Канстанцін Варабей, які з'яўляецца старшынём гільдыі кінавытворцаў і кінапрадзюсараў у Беларусі, а таксама прадзюсарам майстэрні сацыяльнага кіно. Косця, прывітанне. Прывітанне. Дзякуй вялікі, што ты пагадзіўся з намі паразмаўляць увогуле на гэты эфір. Гэта вельмі важна, падтрымліваць дыялог і абменьвацца інфармацыяй. Я хочу цябе спытаць увогуле, як ты праводзіш каранцін, чым ты займаешся, дзе ты знаходзішся, як ты гэта ўсё перажываеш? Ой, ну, у нас такі народны каранцін, как его ўжо назвалі. Прыкладна з сакавіка майстэрня працую такім удалённым рэжыме. Таксама я знаходжуся дома, але вось прыйшлось наконец абарудаваць сябе, абсталяваць неяк працоўнае месца. Таму у меня ж такі міні-офіс дома. Вось, у прынцыпу, амаль нічога не змянілася, потому што першыя дні я думаў, што ну вось зараз прыйдзе гэты час, калі можна будзе заняцца тымі справамі, якія даўно там ляжаць у такім плане, калі зусім нічога будзе рабіць, але такога не адбылася. Нават праца стала больш, таму што акрамя таго, што ёсць бягучыя справы, канешне, зараз стаіць вялікае пытанне наконт таго, каб вытрымаць гэты крызіс. І, ну, канешне, как кіраўнік арганізацыі мяне таксама турбуе і эканамічны крызіс, таму што на дадзены момант мы не можам разлічваць ні на якую падтрымку староннюю, і, канешне, мы працуем у такім рэжыме, каб самім неяк выстаяць і вытрымаць гэта і сохраніць тых людзей, якія ў нас працуюць, тыя праекты, якія ў нас ёсць. Таму я бы сказала, так все стала вельмі насычана. І проста калі раней ты арганізоўваў максімум 4-5 сустрэч у дзень, таму што тебе яшчэ трэба было ехаць па гораду, вось, то зараз ты можаш арганізаваць там па 6-7 стрымаў, таму што тебе не трэба нікуды ехаць, але гэта ўжо Такі фармат, вельмі цяжка. да, такі фармат кінарынку нейкага рэальна, калі ў цябе па 14 сустрэч Так. на дзень, гэта вельмі жорстка на самай справе. Паслухай, ну распавядзі, калі ласка, падрабязней вот пра тое, чым займаецца майстэрня сацыяльнага кіно. Ну, майстэрня гэта, я бы сказал, платформа, якая працуе з 13-го года. Мы займаемся адукацыйнымі праграмамі, і менавіта наша такая роля — гэта падтрымка тых маладых кінематаграфістаў, якія ўжо на падыходзе да кінарынку. І калі мы пачыналі нашу працу, яна стваралася ўся платформа так, каб гэта была такая імітацыя сапраўднай індустрыі. У нас там усе адборы праходзяць праз пітчынг, у нас адукацыйныя праекты ўсе праводзяць толькі, хто працуе ў індустрыі, і апошнія гады мы пачалі працаваць з рэальнымі праектамі нашых кінематаграфістаў, прывозіць для іх замежных ментараў. І вось 2020 год з намі так жорстка сыграў, таму што мы ў гэты год планавалі шмат праграм, і калі я быў на Берлінале, больше мы рабілі на гэта уклон. Мы дамовіліся з Нідерландамі, з Францыяй, з Швецыяй, з Германіяй арганізацыямі, каб зрабіць у гэтым годзе нейкія абмены, адукацыйныя праграмы сумесныя і паказаць нашым беларускім кінематаграфістам маладым, як працуе індустрыя там за мяжой. Вось, але ўжо мы разумеем, што ніводнага абмену ў гэтым годзе ў нас не будзе, на жаль. Вось, таксама мы працоўваем.
Прабач, тебе перабіваю. У нас же вот і планы якраз былі сумесныя з паўночным ззяннем, якія, спадзяюся, все-таки адбудуцца. Так, І так. невядома калі, пакуль і ў якім фармаце. Мгм. Так, другі накірунак гэта прадюсаванне кантэнту. Мы самі ствараем кіно на сацыяльныя тэмы, прадюсуем, падтрымліваем маладых кінематаграфістаў. І трэці накірунак у нас гэта наша адвакацыя. Это такая валанцёрская, можна сказаць, праца, таму што яна там не прыносіць за нас нейкі там прыбытак. Гэта мы робім таму, што мы разумеем, што ні адзін з гэтых іншых накірункаў ён не будзе развівацца, пакуль мы не запусцім у Беларусі індустрыю. Вось, і гэта ўжо пераклікаецца з дзейнасцю гільдыі, пра якую ты казала. Ну так, ну вот якраз тут вельмі слушна такое маё пытанне, дарэчы, будзе наконт дзейнасці валанцёрскай, якая не прыносіць ніякага прыбытку, так, але адпавядае нейкім каштоўнасцям і, в прынцыпе, з'яўляецца важнай. Гільдыя, якую ты ўзначальваеш, у якую я таксама ўваходжу, распавядзі, калі ласка, пра яе для нашых слухачоў, гледачоў і для нашай аўдыторыі. Чым займаецца, калі была ўтвораная, чаму была ўтвораная? Ну, вот. Гільдыю мы стварылі ў працяг той дзейнасці, якую ты таксама добра памятаеш, у 2017 годзе, калі быў апублікаваны праект указа падтрымкі кінематаграфіі, у якім, на жаль, мы не знайшлі падтрымкі. Вось, і ў гэты момант стала зразумела, што дзейсна трэба неяк ужо гэтае пытанне развіваць, і што, ну, я б сказала так, ні ў адной краіне, з якімі там я працую, з калегамі, якімі я размаўляю, я не бачу такога механізму, каб дзяржава сама нешта стварала там для кінаіндустрыі. Усё роўна яны працуюць разам з кінематаграфістамі. І тыя там законы, якія прымаюцца там ва ўкраіне, ў Польшы, это часцей за ўсё прынятыя нейкія напрацоўкі, якія прапанаваны асацыяцыямі, гільдыямі. То есть гэта законы, якія ідуць ад самой кінаіндустрыі, ад патрэбаў саміх кінематаграфістаў. Вось, у нас же такой сістэмы не існуе, таму што у нас была і застаецца пакуль толькі адна такая арганізацыя, ну, там маштабных, это саюз кінематаграфістаў, які, на жаль, гэтую функцыю не выканоўвае. Таму і было прынята рашэнне, каб развіць гэты працэс і стварыць вось гільдыю. Гільдыя зараз яна не буйная, гэта ўсяго 7 арганізацый, але тых, якія, ну, больш заметны на беларускім і замежным рынку, ну, якія прадстаўляюць Беларусь. Вось, зразумела, што ў нейкі момант трэба будзе займацца тым, каб яе пашыраць, але на даны момант мы канцэнтруемся ўсё ж такі на нашай праграме, таму што гільдыя, яна выступае за тое, каб зрабіць кінаіндустрыю, зрабіць яе на такіх еўрапейскіх прынцыпах, з сапраўдным такім рэгулюючым органам, кінаінстытутам ці кінафондам, з сістэмай грантаў, а не дзяржаўных закупак і гэтак далей. То есть ёсць праграмы, якую падзяляюць чальцы гільдыі, і в прынцыпу на дадзены момант дзейнасць гільдыі яна і канцэнтруецца на гэтай адвакацыйнай працы, каб быць у дыялогу з Мінкультам і патрошкі прасоўваць новыя ініцыятывы. Я тут, напэўна, нас пахвалю, таму што мне здаецца, што мы вельмі клёвую працу робім. Біт бай біт, да, стэп бай стэп, марудненька, але нейкім чынам, і гэта вельмі важна зноў-такі такі дыялог падтрымліваць. Напэўна, магу сказаць, што у нас, канешне, зноў-такі вот з-за таго, каб, можа быць, больш актыўна сябе праяўляць, нам бы класна мець нейкае фінансаванне менавіта для гільдыі, але пакуль у нас на дадзены момант, ну, гэта мы ніяк на гэта не можам разлічваць, і все, што ў нас існуе выключна на такіх пачатках, скажем, салідарнасці і такой кансалідацыі для таго, каб фарміраваць кінаіндустрыю. І тут, я думаю, таксама слушна будзе спытаць наконт тваіх назіранняў. Вот гэтае спрадвечнае пытанне, у прынцыпе, якое мы вынеслі ў
назву нашай размовы сёння. Ці ўплывае ці паўплывала пандэмія на беларускую кінаіндустрыю або няма кінаіндустрыі, няма праблем. Вот па тваіх назіраннях, як сітуацыя з пандэміяй, з такім частковым народным каранцінам паўплывала ўжо на беларускае кіно, можа быць, на сітуацыю ў Мінкульце, ў дэпартаменце па кінематаграфіі і на іх рыторыку, так бы мовіць. Ну, ведаеш, мне падаецца, што маюць рацыю і тыя, хто сцвярджае, што няма кіно, няма праблем у індустрыі там у сувязі з крызісам. І ў тым ліку, канешне, нам ёсць што згубляць, таму што, ну, канешне, мы не можам гаварыць пра то, што ў Беларусі існуе там кінаіндустрыя. Гэта такі вельмі пачатак яе выбудоўвання, які, на жаль, расцягнуўся на вельмі вялікі тэрмін, але, канешне, мы павінны разумець, што нешта новае ўсё роўна за гэты перыяд з'явілася. Там з'явіўся фестываль «Паўночнае зіянне», з'явілася майстэрня, якая там ладзіць пітчынгі, там возіць беларускіх кінематаграфістаў у Еўропу там па розных праграмах. Ёсць там арт-карпарэйшн, якія ладзяць лістапад. Ёсць прыватная сетка кінатэатраў. Гэта ж все тое, што выбудоўвалася ўсе гэтыя гады. І трэба разумець, што, на жаль, пры самых такіх горшых сцэнарах мы ж таксама можам гэта згубіць, таму што зразумела, што мы не ведаем, ці мае там прыватнай там сеткі кінатэатру той рэсурс, каб не працаваць там 2-3 месяцы. І ці не згубім мы іх. Гэта адна такая адзін бок гэтай праблемы. Другі гэта, канешне, тое, што беларуская індустрыя, яна, тое, што выбудоўваецца, я буду называць гэта, магчыма, індустрыяй, но зразумела, што мы не бярэм яе такім класічным сэнсе, які там ёсць у Еўропе, ва Ўкраіне ці Расіі. Вось. Але у нас ёсць такая тэндэнцыя, што у нас вельмі мала буйных кампаній, у нас вельмі все так персаналізіравана, гэта людзі проста маюць там статус індывідуальных прадпрымальнікаў і работаюць шмат там прадакшнаў і так далей. І вось тут, што будзе з імі, вельмі цяжка прадказаць, таму што яны вельмі залежаць ад таго, што происходзіць там на рынку рэкламы, на рынку кінематаграфіі, ці будзе ў них в гэтым годзе сезон летом, ці не будзе. І вось каб такі урон падлічыць, трэба ведаць, колькі іх. Калі мы ў чацвер ладзілі дыскусію пра крызіс у беларускім кінематографе падчас там эканамічнага крызісу, пандэміі, вельмі слушна было ўзнята пытанне, а колькі нас, кінематаграфістаў у Беларусі, колькі тых чалавек, таму што нават калі зараз прыймаўся антыкрызісны пакет ва ўкраіне, там сыходзілі з таго, што яны змаглі падлічыць, колькі людзей застануцца без працы, колькі людзей будзе там плаціць менш падаткаў. У нас, на жаль, такой базы няма. І гэта вельмі буйная праблема, таму што, мне падаецца, вось нават у гэтым дыялогу там з Мінкультам ці з іншымі дзяржаўнымі структурамі, канешне, нам трэба неяк апераваць лічбамі. І, на жаль, гэта не можам рабіць ні мы, не можа ні другі бок. Таму што, на жаль, ні мы, ні Мінкульт на сённяшні дзень не можа рабіць такое, гэта буйное даследаванне, каб знайсці, сколькі нас гэтых кінематаграфістаў. Таму, мне падаецца, канешне, проста у беларускай сітуацыі гэтыя рызыкі, яны проста менш. Як правільна сказала Юлія Сенкевіч, у краіне ёсць што губляць, таму што яны ўжо выбудалі сістэму кінематаграфіі, канешне, калі яны там у бліжэйшыя годы неяк прасядуць, то гэта будзе вельмі сильна адлюстроўвацца на іх кіно, кінаіндустрыі. У нас, конечно же, гэтыя рызыкі нашмат менш. То есть у нас там няма, акрамя Беларусфільма, буйных кампаній там па 100-200 чалавек, якія працуюць там у кінакампаніях. Ну і вот тут, напэўна, ведаеш, я напэўна дадам, што вельмі зноў-такі востра паўстае пытанне такі всякі моманты крызісу пра нейкую такую згуртаванне, там, кансалідацыю, калабарацыю. І тут мы вельмі моцна упіраемся зноў-такі ў тое, што у нас няма такой umbrella organization, да? У нас няма
нейкай структуры, якая бы ахоплівала і вяла ўлік і аказвала нейкую дапамогу усім, хто працуе ў галіне кіно ў Беларусі. Адпаведна, каб мы все як бы адно аднаго ведалі і разумелі, хто над чым працуе, да каго звяртацца ў нейкі момант па нейкія сервісы, па дапамогу, па кансультацыю і так далей. Гэтага у нас нічога няма, і таму зноў-такі вось гэтая статыстыка, пра якую ты кажаш, якая насамрэч справе так неабходна для таго, каб куды-небудзь зрушыцца ў станоўчым стваральным накірунку, немагчыма вот без гэтых лічбаў. І дыскусія, якую вы рабілі, вельмі клёвая была дыскусія. Я вельмі спадзяюся, што вельмі спадзяюся, што такія будуць размовы спрыяць на самай справе. Таму што Ну так, насамрэч беларускаму кіно індустрыі вось не хапае гэтага дыялогу, таму што, на жаль, мы сёння маем шмат такіх рознанакірункавых аб'яднанняў, і, на жаль, яны не ўмеюць друг з другом размаўляць. Таму што ў нас камунікаваць. Таму што ў нас вось зараз, я гляджу, і мне падаецца, праблема ў тым, што большасць жадае аднаго і таго ж. Гэта развіцця беларускага кіно, гэта нейкага доступу да рэсурсаў, але далей вось чамусьці ўсе канцэнтруюцца там на такіх дэталях, якія, магчыма, не так важны на дадзены момант. То есть, калі мы гаворым, што трэба там змяніць сістэму фінансавання на грантавую і ўйсці з дзяржаўных закупак, то, канешне, мы гаворым пра тое, што так, конкурс павінен будзе выбудоўвацца зусім па новым правілам, і гэта павінна весці нейкая новая кінаінстытуцыя. Але калі мы ўжо пачынаем уходзіць у дэталі, там трэба ўводзіць для майстроў асобны конкурс, для маладых, там для аўтарскага кіно камерцыйнага, сапраўды, гэта, па-першае, гэта мадэлі ўжо ёсць у іншых краінах, іх можна проста перанімаць, і па-другое, гэта не тое пытанне, якое зараз вось першае стаіць у гэтым абмеркаванні. Вось мне падаецца, вось калі сканцэнтраваць кінаіндустрыю на нейкіх асобных момантах, што мы бачым аднолькава, і дабіцца гэтага, было б шмат прасцей далей працаваць. Таму што, на жаль, мы проста пачынаецца вось такая нейкая барьба за рэсурсы, што там дайце майстрам, дайце маладым, але мы должны гаворыць проста, можа, пра некаторыя прынцыпы, што гэтае фінансаванне новае, оно павінна быць канкурэнтным, павінна быць канкурэнцыя. І, канешне, змена сістэмы кінематаграфіі, она не гарантуе, што будзе там атрымоўваць грошы, не знаю, першая кінавідэакампанія, Воля Фільмс, майстэрня сацыяльнага кіно. Таксама мы павінны все разумець, што гэта рэч ідзе пра канкурэнтную аснову. І вось, на жаль, гэта самае такое праблемнае пытанне. Таму што і Міністэрства культуры, я бачу, успрымаюць некаторыя такія громкія там публікацыі ў сродках масавай інфармацыі, там у выглядзе СМІ некаторых кінематаграфістаў, як дайце нам грошы. Не, мы гаворым пра тое, давайце грошы на канкурэнтнай аснове. Гэта вельмі класны поінт. Я ўвогуле лічу, што мы зараз, можа быць, праходзім нейкі такі сеанс калектыўнай псіхатэрапіі ў беларускім кіно. І гэтая сітуацыя з такім каранцінам і нейкай абмежаванасцю нас усіх у падарожжах, там у нашых дзеяннях і так далей, яна гэтаму толькі спрыяе, такому пераасэнсаванню. Менавіта праз гэтае прагаворванне, зноў-такі, мы, напэўна, да нечага прыйдзем. Я хачу таксама адзначыць, што ўвогуле вот у еўрапейскай сістэме кінаіндустрый, дзе існуюць прынцыпы кінаінстытуцый, фондаў, якія на канкурэнтнай аснове выдаюць фінансаванне, там то таксама, там вот, калі пачынаецца ўжо такая гаворка менавіта пра індустрыю, то менавіта ёсць вялікае, скажем так, адрозненне ад таго,
хто менавіта ў гэтай кінаіндустрыі з'яўляецца як бы гульцом, а хто просто прыйшоў зрабіць часова адзін праект. І гэта адразу вельмі бачна, вельмі відавочна, што вот ёсць такія кампаніі, якія менавіта спецыялізуюцца там на вытворчасці дакументальнага кіно ці на вытворчасці гульнявога ці таго і другога. А ёсць вот, напрыклад, клёвыя крэатыўныя ребята, якія робяць вот такі праект, і ім просто патрэбна фінансаванне на гэты праект, але наўрад ці яны будуць далей працягваць рабіць нешта сур'ёзнае ў кіно. Але розніца ў тым таксама, што не розніца, класны момант у тым, што в прынцыпе такія ініцыятывы таксама вітаюцца. І чаму не? Гэта зноў-такі дадае нейкай разнастайнасці ў асяроддзе, разбаўляе, дапамагае паглядзець з іншага ракурсу, і просто такая сістэма вот на канкурэнтнай аснове, она бы вельмі дапамагла выпрацаваць увогуле, скажем так, вось гэтае вось асяроддзе, хто працуе, хто не працуе, хто які праект робіць і так далей. І, канешне, клёва, калі гэта ўсё на такіх прынцыпах узаемапавагі і зноў-такі ўзаемападтрымкі адбываецца. Ну так, конечно, мне падаецца, няма ідэальнай сістэмы. Зразумела, што канфлікты там, некаторыя там людзі будуць всё роўна гаворыць там, што конкурс непразрысты. Яно застаецца ў кожнай дзяржаве, але справа ў тым, што мы ў выніку бачым. Бачым ли мы добрыя фільмы, якія фінансуюцца з бюджэта, бачым ли мы дзейсна кінаіндустрыю і бачым ли мы вось гэтых, як ты сказала, гульцоў гэтага кінарынку. Таму што на сённяшні момант я просто не веру, што ў Беларусі 3-4 кінакампаніі, якія зацікаўлены ў сродках на свае фільмы. Таму што менавіта гэта я бачу ў конкурсе Міністэрства культуры. Вось. І тут такое пытанне, ці з кінематаграфістамі нешта не так, ці конкурс таксама не адпавядае некатораму іх запыту. І вось гэта трэба вырашаць, таму што, канешне, трэба разумець, што і з кінематаграфістамі ёсць там пытанне, і шмат уздымаецца пытанняў беларускай кінаадукацыі, але таксама яна не з'явіцца на пустым месцы. Павінны існаваць некаторыя механізмы там падтрымкі нават не дзяржаўнай, просто механізмы там супрацы з еўрапейскімі інстытуцыямі. Это пра тое, што таксама гільдыя гаворыць пра далучэнне да фонда крэатыўная Еўропа. Таксама мы ж не маем ніякіх гарантый, што калі Беларусь прыяднаецца да гэтага фонду, што там беларусы будуць атрымліваць фінансаванне. А можа таксама там атрымаць фінансаванне Беларусьфільм, а не прыватныя прадзюсары, гэта таксама магчыма. Але просто гэта будзе праходзіць на зусім іншых умовах, гэта будзе канкурэнтная працэдура, і гэта будзе таксама стымуляваць рынок. Слухай, але што мы зараз маем у сувязі з бягучай сітуацыяй COVID-19, вось гэтага такое абмежаванню? У нас па плётках, ты казаў, што Беларусьфільм на 10-дзённым каранціне, сетка кіно Мінска зачыніла 12 кінотэатраў з 13, Фалькан, я таксама разумею, кінотэатры на каранціне да 1 траўня, Silver Screen ці на каранціне, ці нешта. Які ў нас увогуле... Silver Screen зачыніў 2 кінотэатры. Які ў нас наступствы, што мы маем? Канешне, самыя такія наступствы буйныя, мне падаецца, у кінапраката, таму што здесь мы вызначана бачым такую тэндэнцыю, што зачыняюцца кінотэатры, зачыняюцца не з-за каранціна, з-за таго, што няма людзей, і ім проста немэтазгодна у гэты момант працаваць. Вось. Наконт кінаіндустрыі, я так разумею, што ўсё не так адназначна. Напрыклад, наша арганізацыя «Майстэрня», яна пайшла, мы з 20 сакавіка ўсе нашыя здымкі перанеслі на травень, і мы зараз уже разумеем, што ў траўні іх таксама не адбудзецца, і робім там, пераносім іх на чэрвень. Вось. Я ведаю, што таксама некаторыя кампаніі так зрабілі, але гэта не агульная тэндэнцыя, таму што некаторыя ўсё ж такі павінны, каб неяк выжываць, працягваюць здымаць кантэнт, але у іншых умовах таксама яны там думаюць пра некаторую безопасность на пляцоўцы. Але ўсё роўна мы гаворым пра тое, што кінарынак ён
упадзе ў гэтым годзе, і прыбытак там прыватных ці дзяржаўных кампаній. Таму што таксама мы не павінны думаць толькі пра беларускія праекты. Там Беларусьфільм аказвае паслугі там расійскім кампаніям, там замежным кампаніям з Азіі, Еўропы. Вось таксама шмат прадакшнаў працуе там на Расію, і зразумела, што ніхто зараз адтуль не паедзе там па умовах каранціну ў Беларусь, там каб сядзець тут 14 дзён на самаізаляцыі, а потым прыбыццю да сябе. І, конечно, мне падаецца, што самыя буйныя праблемы будуць таксама у сервісных кампаній. Там Filmwagen, First Rental, Red Studio. Ну, то есть кампаніі, якія аказваюць сервісныя паслугі, там абсталяванне, машыны і так далей. Мгм, мгм. Слухай, думаю, вот пра што. Пра тое, як за чым ты сочыш зараз? Вот за якімі іншымі яшчэ краінамі ты сочыш? У якіх якія меры прымаюцца для таго, каб падтрымаць кінаіндустрыю, каб яна не згарнулася за вось гэты такі час няпэўнасці? Ты вот за Украіну, я ведаю, актыўна сочыш. Так. Распавядзі тут свае назіранні, вот што там адбываецца. Ну, канешне, трэба разумець, што умовы ў кожнай краіны розныя. Гэта як параўноўваць статыстыку па ковіду, такое вельмі неблагадарная праца, таму што у кожнай краіне па-рознаму збіраюцца даныя, гэта нельга супастаўляць. Канешне, і тут ёсць розніца, таму што, канешне, калі ва ўкраіне цалкам нельзя здымаць зараз, таму што ёсць каранцін, то зразумела, што і меры падтрымкі там большыя, там, чым у Беларусі ці там у іншых нейкіх краінах. Але, канешне, на дадзены момант, калі параўноўваць з намі, то мы разумеем, што і дыскусія гэта паказала, што беларускія кампаніі яны не разлічваюць на нейкую падтрымку дзяржавы, таму што мы ўжо звыклі да таго, што у цяжкі час мы больш за ўсё застаемся сам-насам сваімі праблемамі. І ніхто нам не дапаможа. Вось, так. Канешне, гэта таксама наступства адсутнасці індустрыі. Таму што калі была індустрыя, было б разуменне, што гэта індустрыя, якая там забяспечвае шмат людзей працай, плаціць там добрыя падаткі, каб гэта неяк кансалідавалася і фарміравалася разуменне, што вось яна ёсць індустрыя, яна пастрадала ад наступстваў ковіда і эканамічнай крызы, ім трэба дапамагчы, бо будуць такія наступствы. Але ў нас гэтага разумення няма. Вось. Ва ўкраіне таксама ёсць такія меры, якія, з аднаго боку, калі не памыляюся, яны паменшылі фінансаванне на культуру, у тым ліку там... Скандал жа з гэтай Так. нагоды. Але пры гэтым яны вводзяць там... Ты памятаеш, спачатку на 100%, потым украінскія фільмейкеры паўсталі, адваявалі. Ну вось, таксама. І у них таксама зменшыўся, там, калі не памыляюся, культурнага фонду бюджэт, які даваў грошы там на дэвелапмент праектаў, у том ліку і кінапраектаў. Але пры гэтым у них там плануецца ўвесці там падатковыя льготы, і я ведаю, што асацыяцыя кінавытворцаў звярнулася да Дзяржкіно і прапанавала ў гэтым годзе зрабіць акцэнт больше на нацыянальныя праекты малабюджэтныя, каб падтрымаць большую колькасць кінакампаній, большую колькасць людзей. І гэта, ў прынцыпе, такая стратэгія, калі нават не патрэбны буйныя новыя рэсурсы, гэта проста змяненне матывацыі, пераразлік таго, што ў іх ёсць. У Расіі, канешне, вельмі буйныя меры па падтрымкі кінаіндустрыі. Зразумела, што зараз яны, калі не памыляюся, асацыяцыя таксама працягвае свае звароты да міністэрства культуры, да ўраду, і яны патрабуюць нават яшчэ большых мер, каб кінаіндустрыя напрямую падтрымлівалася дзяржавай. Вось, калі гэта все супастаўляць, канешне, мы разумеем, што вось нават той указ, які зараз выйшаў па падтрымцы эканомікі,
там не ўваходзіць кінаіндустрыя ў спіс галін эканомікі, якія там неяк Ты про Беларусь расскажешь. так, про Беларусь. Вось. Нягледзячы на тое, што там такіх прям прамых мер падтрымкі няма. Вось. Таму мне падаецца, што адзіным варыянтам, які можа ў Беларусі разглядацца, это дзейсна наконец зрабіць тое, пра што шмат гадоў гавораць незалежныя кінематаграфісты, это змяніць вось гэтыя сумы і колькасць праектаў падтрымкі ў год. Калі не памыляюся, там Міністэрства культуры ў гэтым годзе плануе выдзеліць каля 14,5 мільёнаў рублёў на ігравое кіно. І вялікае пытанне, колькі гэта будзе праектаў. Гэта будзе 5 праектаў па 3 мільёны, ці гэта будзе там 50 праектаў. Зразумела, што таксама так могуць быць і буйныя праекты, калі ёсць добры праект, які трэба ў гэтым годзе падтрымаць, але гэта таксама можна неяк падзяліць. І мне падаецца, вот зараз дзейсна вельмі важна, як і гаварылі на дыскусіі, падтрымаць вось гэты невялікія кампаніі, падтрымаць людзей, якія працуюць на пляцоўкі. Таму калі пускай мы будзем мець там 10-20 небуйных праектаў, але падтрымаем большую колькасць людзей, гэта было б вельмі карысна для беларускай кінаіндустрыі. Ну і зноў тут у нас пытанне ўзнікае фрылансераў і людзей, якія вот так вот за нейкім чынам задзейнічаны. Мы гэта таксама і падчас дыскусіі абмяркоўвалі, што людзі, якія працуюць з праекта на праект, з падряда на падряд у нейкім сэнсе, і тыя ж самыя рэжысёры, якія працуюць самі на сябе, і прыватныя прадзюсары, якія працуюць самі на сябе, якія такія, як чалавек-кампанія. Гэта все у нас як бы па-за полем зроку нават, па-за полем увагі, у прынцыпе. Я просто думаю про тое, што нават калі бы вот пачаліся прымацца нейкія меры у Беларусі па падтрымцы менавіта кінематографа сёння, вот зараз, цяпер, улічваючы тое, як у нас усё, скажем так, нарміравана, як у нас усё уладкавана у заканадаўстве, то многія людзі просто бы засталіся таксама і кампаніі, і людзі, якія сапраўды маюць дачыненне да кіно, яны бы засталіся па-за бортам менавіта з-за таго, што яны не будуць падпадаць пад гэтыя крытэрыі тых, каму на гэту дапамогу можна разлічваць. Так, такая праблема існуе, але, канешне, калі гаворыць там пра нейкія тэрміновыя меры, то іх падтрымка, яна, атрымліваецца, адбылася бы так. Калі, напрыклад, нейкая кампанія выйгрывае конкурс Міністэрства культуры, то гэтая кампанія можа браць сабе фрылансераў, падрадчыкаў для выканання там некаторых тыпаў работ. Таму, канешне, гэта магло бы неяк так адбывацца, але чыста тэарэтычна. Ну, а вот увогуле, як ты лічыш, Беларусі, калі бы прынялі нейкі такі антыкрызісны пакет, то ён бы дапамог? І як, напрыклад, як кіно Мінска, напрыклад, сетка кінотэатру, яны не скардзяцца, а сцвярджаюць, што ад дзяржавы ўжо там многа-многа гадоў не атрымліваюць ніякіх датацый, яны абсалютна цалкам на самаакупляльнасці. Вот ім бы дапамагла падтрымка ад дзяржавы, якім чынам? Ці і тое самае тычыцца вытворчых кампаній, кінавытворчых кампаній. Якім чынам бы гэты такі антыкрызісны пакет дапамог уратаваць нешта? Мне падаецца, гэта, таксама ёсць розныя там тыпы падтрымкі, можна зараз дапамагчы запусціць новыя праекты. Тады гэта проста, вось як мы гаварылі, гэта размеркаванне тых сродкаў, якія ёсць зараз, ці нават выдзеліць больш сродку на гэтыя праекты. Гэта адзін план. І таксама ведаю, што зараз у Еўропе шмат атрымліваецца новых конкурсаў фінансавання, калі кінаінстытуцыі, кінаарганізацыі, арганізацыі культуры могуць падаваць свае праекты як адказ на пандэмію. То есть яны падтрымліваюць новыя праекты, звязаныя з онлайн-адукацыяй, дапамагаюць набыць абсталяванне, плаціць ганарары экспертам. То есть гэта такое, в прынцыпе, і ў Злучаных Штатах працуе такая сістэма. Там няма увогуле сістэмы дзяржаўнай культуры, і там працуе гэта такім чынам, што
мясцовыя там бюджэты, яны закладваюць некаторыя паслугі, які могуць аказваць там прыватныя недзяржаўныя некамерцыйныя арганізацыі ці камерцыйныя. Вось гэта адзін шлях. Канешне, ёсць шлях там прямой падтрымкі, калі проста арганізацыі там пакрываюць некаторыя выдаткі там звязаныя з крызісам. Напрыклад, вось зараз стаяць кінатэатры, але людзі павінны атрымліваць заробітную плату. Канешне, дзяржава можа дапамагаць. Але мне падаецца, канешне, ну, все ж таки мы павінны разумець, у якіх умовах мы знаходзімся, што на сённяшні дзень у Беларусі няма такіх грошаў для таго, каб выдзяляць грошы вось такой прямой падтрымкі. Таму мне падаецца, ну, самы добры сцэнар быў бы вось менавіта падтрымка праектаў. То есть, ну, напрыклад, вось нават у гэтым годзе ж, калі не памыляюся, у планах міністэрства рабіць вось гэту нацыянальную кінапрэмію. Таксама трэба вызначыць, там патрэбна она, не патрэбна, хто яе будзе рабіць. Можа, гэта грошы лепей там падтрымаць некалькі зноў жа арганізацый там з іх невялікімі праектамі. То есть здесь можа быць шмат стратэгій, але трэба вызначыцца. Ну і зразумела, што зноў жа мы гаворым асобна пра меры падтрымкі, якія звязаны з крызісам, але ў нас ёсць шмат пытанняў, якія накапіліся за гэтыя гады, таму што, ну, аб'ектыўна беларуская кінаіндустрыя, яна вельмі сильно адстае там уже не толькі ад еўрапейскіх кінаіндустрый, але там і ад Узбекістана, дзе ўжо ёсць свае фільмкамісіі, сістэмы рэбейтаў і гэтак далей. Вось. І ну, просто мне падаецца, крызіс дапамагае гэтыя пытанні зноў жа неяк актуалізаваць і змяніць свае адносіны. Таму што мне падаецца, вялікая праблема, што ў нас культура ў прынцыпу разглядаецца як такая, ну, датацыйная сфера. То есть дзяржава просто укладывается в контент, там з пункту гледжання ідэалогіі некаторых там тэм, якія трэба, але это не разглядаецца як бізнес. І зноў ж, калі мы гаворым там пра Еўропу, то там уже гэтае паняцце неяк змяняецца. І нават я бачу, што ў шмат краінах вось этой падтрымкай займаецца Міністэрства эканомікі, а не Міністэрства культуры, тому што гэта ўжо пападае пад паняццё крэатыўнай эканомікі. І ну, мне падаецца, што гэта таксама актуальна для Беларусі, таму што мы неяк нават да майстэрні рабілі такі фінансавую справаздачу, і мы зразумелі, што майстэрня, ну, плаціць немалыя налогі, падаткі в Беларусі, тому што у нас у Беларусі некамерцыйныя арганізацыі, яны таксама плацяць падаткі. Вось. І гэта, ну, было каля 30-40% усяго бюджэту арганізацыі, гэта калі ўлічваць там усе выдаткі там на ФСЗН, падаткі арганізацыі, падаткі за людзей і гэтак далей. Але вось мы бачым такое, што некамерцыйная арганізацыя ў галіне культуры, яна плаціць падаткі, калі ў нас ёсць камерцыйныя арганізацыі, якія там нават не атрымліваюць прыбыткаў і не плацяць падаткі за гэтага. Вось. Мы, напрыклад, цалкам працуем там на такім самафінансаванні, то есть мы прыцягваем рэсурсы з-за мяжы Беларусі, это праз фонды, праз падтрымку амбасадаў, праз нейкія замовы там на вытворчасць відэакантэнта. І гэта ж таксама можна разглядаць як тое, што у страну прыходзіць валюта. І гэта таксама робяць там не ўсе сектары. Зразумела, што мы не гаворым там пра лічбы, якія там ёсць на нафтаапрацоўчых заводах. Але гэта таксама такі накірунак, які, ну, патэнцыял, мне кажется, ён недооцэньваецца. Слухай, я вот тут, мне здаецца, што тут, канешне, таксама трэба шукаць, што тычыцца кіно, трэба шукаць хорошы такі баланс паміж, ну, типа так, чыстай культурай і бізнесам, таму што, напрыклад, вот у Эстоніі сітуацыя такая, што
кіно, напрыклад, ну, пакуль што, прынамсі, вот па папярэдніх абмеркаваннях, так як кіно з'яўляецца такой, напэўна, з усіх відаў мастацтва найбольш камерцыйнай індустрыяй, да, камерцыйным накірункам, то на кіно пакуль што з дзяржпадтрымкі вылучаюць найменшую колькасць грошай. І абумоўліваецца гэта тым і тлумачыцца гэта тым, што, ну, кіно вы ж справіцеся неяк, вы ж, ребята, працуеце, пракаты робіце там і так далей, і так далей. А зараз такая сітуацыя, што ты не можаш рабіць пракат. Вот пытанне наконт нацыянальнай прэміі, пра якой ты ўзняў, вот тут таксама у мяне вялікія пытанні, і учора з Давіле Бутнурю там мы размаўлялі з літоўскага кінацэнтра, яна таксама вот сказала, што вот все нацыянальныя кінапрэміі, напрыклад, у Еўропе, яны, ну так, зараз пад такім пытаннем, таму што звычайна нацыянальныя кінапрэміі базуюцца на кінатэатральных рэлізах у краіне. А калі кінатэатральных рэлізаў няма, то як бы не зусім зразумела, з чаго будзе конкурс нацыянальнай кінапрэміі складацца, калі просто фільмы ў пракат зараз не выходзяць. Онлайн все цяжка таксама. Ну і так далей. Онлайн вельмі складана форма таксама, таму што складана трэкаць непразрысты прыбытак і так далей. Ну вот шмат, канешне, пытанняў розных, і тут трэба шукаць баланс. З аднаго боку, каб кіно ў Беларусі ўспрымалі нарэшце ўжо як бізнес і як нейкую галіну усур'ёз, якая можа і зарабляць грошы, і акупацца, і якой трэба даваць дарогу і даваць прастору. З іншага боку, все-таки не забываць, што ёсць у кіно ёсць розныя кірункі. Ёсць больш камерцыйныя кірункі, там, калі ты робіш нешта для тэлебачання, ёсць больш, гэта называецца auteur documentary, напрыклад, магу сказаць, за дакументальнае кіно, аўтарскае дакументальнае кіно, якое не заўжды можа себе акупіць у той поўнай меры. Ну, то бок там зноў, каб быў гэты баланс і разуменне таго, што у любым разе заўжды будуць фільмы, якія больш камерцыйна прыбытковыя, а нейкія менш камерцыйна прыбытковыя. І не заўжды гэта сведчыць пра якасць. Конечно, конечно. Не, ну, тут, разумееш, просто пытанне ў тым, што на сённяшні дзень мы не бачым падыхода ні таго, ні другого. У нас, так сказать, ні мастацтва, ні камерцыя. То есть у нас есть просто асобныя выпадкі там добрых аўтараў, якія, ну, насуперак усяму ствараюць свае прадукты. Але сказаць, што неяк выстроена сістэма так, каб з'явілось такое там класнае там мастацкае кіно, якое там на фестывалях прадстаўляе Беларусь, ну, таксама мы не можам пра гэта гаварыць. Так, конечно, патрэбен баланс, і патрэбен баланс, ну, вось этой падтрымцы. І вось, напрыклад, нават, ну, я дзейсна вельмі гляджу на Украіну, таму што гэта вельмі цікавы досвед, таму што, ну, мы разумеем, што страна там з вельмі развітай карупцыяй, страна, якая, ну, не з'яўляецца багатай страной, там, нават калі паглядзець на ВУП, то ён менш там, ну, на колькасць насельніцтва, чым у Беларусі. Але пры гэтым яны ствараюць некаторыя механізмы, у них жа таксама ёсць падзяленне там на праекты, якія ідэалагічныя, так, там ставіцца тэма, ёсць конкурсы без тэмаў, ёсць падтрымка дэбютаў, ёсць падтрымка пракатнага кіно. І вось нават мне падаецца, я не памятаю, яны ўвялі ці ўводзяць сістэму, калі ёсць некалькі крытэрыяў ацэнкі поспеху фільма. Гэта фестывалі, гэта колькасць гледачоў і гэта ватратнасць грошаў. І тут, канешне, мы бачым такой, ну, дзейсна граматны падыход, калі і нават калі яны разглядаюць такую сітуацыю, конечно ж, можа так атрымацца, што фільм фестывальны, але, ну, не пайшоў ён у гэтым годзе, да, так склалася сітуацыя, што няма ўзнагарод, яны, конечно, тады ўжо будуць кожную сітуацыю там дзяржаўнага фінансавання разглядаць асобна, чаму так сталася, ці ёсць тут там дрэнная праца прадзюсера, ці ўсё ж такі так склаліся абставіны. Ну, гэта такая гібкая сістэма
павінна быць насамрэч. Мгм. І не кажучы ўжо пра тое, што ў прынцыпе кінаіндустрыя гэта ну такі калі ўжо мы кажам пра кінаіндустрыю, умоўна кажучы, поўнага цыклу, то гэта не толькі кінавытворчасць, але гэта зноў-такі і нацыянальны кінапракат, то бок вот Мгм. нармальная развітая сістэма кінапракату ў краіне, якая функцыянуе, якая адкрытая для фільмаў вытворчасці беларускай. І гэта тыя самыя рознага кшталту мерапрыемствы, звязаныя з кіно, кінафестывалі, івенты, адукацыйныя мерапрыемствы і так далей. То бок я думаю, што варта тут загадаць і пра тое, што у розных краінах па-рознаму фінансуюцца кінафестывалі і, як правіла, кінафонды, кінаінстытуцыі, якія працуюць у кожнай краіне, яны маюць слоты для таго, каб кінаівенты таксама падаваліся на фінансаванне і атрымлівалі частковае фінансаванне вот ад нейкіх культурных фондаў у краіне, ад кінафондаў і так далей. Як бы гэта таксама вельмі спрыяе, скажам, інфраструктуры і з'яўленню контенту, таму што гэта ўсё ўзаемазвязана. Калі будуць пляцоўкі ў краіне, дзе паказваць сваё кіно, і яны будуць годныя і цікавыя і будуць катавацца, то тады і кіно паціху будзе з'яўляцца і больш. Але, канешне, тут трэба разумець, што гэта не адбудзецца за імгненне. Вот як ты казаў пра Юрімаш, Мгм. калі Беларусь уступіць у Юрімаш, і калі чаканні такія, што вот мы уступілі, і ў першы ж год Беларусь атрымала там на ўсе свае праекты грошы, ну такога не будзе. Можа быць, некалькі гадоў спатрэбіцца, пакуль сапраўды беларускія прадзюсары, па-першае, з'явяцца ў нейкай колькасці, па-другое, навучацца пісаць заяўкі для таго, каб гэта все нормально. Ну і словам, да, гэта такое комплекснае пытанне, вельмі Ну, складанае. так, і тут ёсць шмат стратэгій, які могуць быць. Таму што, канешне, мы разумеем, што ў межах таго фінансавання, якое сёння ёсць у Міністэрства культуры, канешне, падзяліць яго там і на фінансаванне кінапраектаў, і на фінансаванне там адукацыі, фестываляў, пракату, ну, зразумела, што гэтага будзе недастаткова. І тут трэба шукаць новыя механізмы. І як мы заўсёды гаворым, трэба нават іх не то, што трэба шукаць, точнее, іх не трэба ствараць, яны ўжо ёсць у іншых краін, і гэта проста нужна гэты досвед неяк у нас рэалізоўваць. То есть, калі ёсць там еўрапейскія фонды, ёсць еўрапейскія праграмы, і ну, чаму беларускім кінематографістам не дапамагчы гэтым накірунку. Ну, дзесна, вось пытанне крэатыўнай Еўропы, на мой погляд, яно такое самае рэальнае і самае хуткае, і ў прынцыпу мы знаходзім тут некаторае разуменне і з боку Міністэрства культуры, і ну, гэты працэс ідзе, але зразумела, што ёсць і другі бок. То есть недастаткова, я вось заўсёды ў такіх пытаннях акцэнтую увагу на тое, што недастаткова, каб Беларусь прыняла рашэнне там, ну ладно, мы прыяднаемся да еўрапейскіх фондаў культуры. Трэба, каб нас таксама прынялі, таму што гэта ну, цяжкі такі працэс, які павінен пачацца, і ўжо пасля там будуць вырашацца пытанні у тым ліку з еўрапейскімі інстытуцыямі. Але ну, мне падаецца, што гэта адзін з такіх найбольш простых пытанняў, якое можна было б уже вырашаць. Слухай, ну такое вот пытанне, час наш падыходзіць да заканчэння, такое пытанне, напэўна, заключнае. Вот як бы ты ўвогуле ацаніў дыялог, які існуе зараз паміж беларускім Мінкультам і гільдыяй? Як ён адбываецца, якая ўвогуле дынаміка, ці нас слухаюць увогуле? Адназначна магу сказаць, што нас лепей слухаюць, чым слухалі раней. Таму што калі там быў 2015-2017 год, мы бачылі, што зусім ніякага дыялога няма, і ну, нават не было і спробы неяк зразумець, чаго жадаюць кінематаграфісты, то зараз гэта ў тых ці іншых формах ну, пачынае неяк развівацца. То есть і кейс там з нашымі зверненнямі ў Міністэрства культуры, яны разглядаюцца, мы атрымліваем адказы. Конечно, у нас да некаторых адказаў есть пытанне, але зараз ну, мы нават выходзім на этап, калі мы
прапановвае Міністэрства культуры, разумеючы там слабыя моманты там, зноў жа, калі мы говорим про Міністэрства культуры і аддзел кінематаграфіі, гэта 3-4 чалавека, якія не могуць зрабіць там аналіз, экспертызу, абгрунтаванне, там увядзенне некаторых мер, тому што ну, гэта сапраўды ў многіх краінах робіцца незалежнымі інстытуцыямі, якія аказваюць такія паслугі. Вось нават калі мы звярталіся там да ўкраінскіх калег, каб зрабіць там абаснаванне сістэмы рэбейтаў, гэта ну, там каштуе каля 10-20 тысяч еўра, каб зрабіць для дзяржавы такое абгрунтаванне. І, канешне, у гэтым накірунку мы працуем, каб прыцягваць гэтыя замежныя ці прыватныя рэсурсы, каб такі аналіз дапамагаць рабіць. Таксама з'яўляецца практыка там правядзення сустрэч, на якіх я бачу іншых прадзюсараў, кінематаграфістаў з прыватнага сектару. Той жа кейс з Андрэем Курэйчыкам і кінарынкамі. Таксама адбылася сустрэча, на якой былі прынята там некаторыя рашэнні. Канешне, з аднаго боку працэс ідзе, но канчатковага выніку мы пакуль не бачым. І, ў прынцыпу, ну, тут трэба разумець, што ні ў адной краіне гэта не робіцца вось так, што адна сустрэча і уведзена сістэма там рэбейтаў, фондаў еўрапейскіх і гэтак далей. Так, на жаль, такога няма, але з іншага боку мы павінны разумець, што ну, нам трэба заўсёды знаходзіцца ў кантакце, каб мы таксама разумелі, што працэс ідзе. Таму што калі гэта вот сістэма сустрэч, там, канферэнцый, нарадаў будзе працягвацца, але выніку не будзе бачна, то, канешне, гэта ставіць пад сумнеў увесь працэс дыялогу, які быў з самага пачатку. І мне падаецца, ну, што ў гэтым годзе мы ўсё-такі павінны выйсці з Міністэрствам культуры, там, з гільдай, з іншымі незалежнымі кінематаграфістамі. Мы таксама знаходзімся ў камунікацыі з Беларусьфільмам. Некаторыя рашэнні, якія будуць прыемнымі для ўсіх, і каб ну, яны ўжо мелі нейкія вынікі там у відзе указаў, калі гэта патрэбна, ці там новых пастаноў, ратыфікацыі пагадненняў з іншымі краінамі і так далей. Ну, будзем спадзявацца, што гэта ўсё дасць плён, сапраўды. Вельмі хочацца ў гэта верыць, што мы рухаемся ў нейкім пазітыўным накірунку, нягледзячы на тое, што зараз глобальны апакаліпсіс. Вельмі добры час, каб зрабіць нейкі такі рывок і паказаць, што беларуская індустрыя можа зарадзіцца і нават пасля гэтага крызісу выйсці больш моцна. Будзем спадзявацца на гэта, будзем прыкладаць свае намаганні да гэтага. Костя, дзякуй табе вялікі, што ты пагадзіўся паразмаўляць. Дзякуй цябе. Я спадзяюся, што мы яшчэ сустрэнемся на паўночным зянні не онлайн, а офлайн у гэтым годзе. Я таксама вельмі ў гэта веру. Сябры, дзякуй, што былі з намі сёння. Я запрашаю вас таксама заўтра ў 3 гадзіны дня на нашу размову з актывісткай Святланай Гатальскай. Будзем размаўляць пра сітуацыйны актывізм, пра фемінізм, пра жанчын у кінематографе, актыўных жанчын і на розныя іншыя цікавыя тэмы. Заставайцеся з Зялайф і я спадзяюся, вы дачакаецеся паўночнага зяння. Усяго добрага. Пакуль.